Абласны профільны лагер «Лідар» дзейнічае на базе Маўчацкай санаторнай школы-інтэрнату ў Баранавіцкім раёне ўжо пяты год. Вось і сёлета сюды прыехалі 120 падлеткаў з усёй вобласці. Не толькі дзеля адпачынку, але і для самудасканалення. Навыки, которые получают ребята в нашем лагере, они связаны с лидерскими качествами. Это умение выходить из конфликтных ситуаций, умение презентовать себя, умение вести за собой. Ну и, конечно же, бесценным является то, что они обретут в нашем лагере новых друзей и увезут массу приятных эмоций и впечатлений. Змена тут кароткая, усяго тыдзень, таму ні хвіліны не маркуецца дарма. Падчас разнастайных трэнінгаў школьнікі развіваюць свае лідарскія якасці, вучацца быць актыўнымі, ініцыятыўнымі і паспяховымі. У гэтым ім дапамагаюць валанцёры. Сегодня мы приехали сюда для того, чтобы дать тренинг по проектному менеджменту. Простыми словами, мы рассказываем ребятам о том, как создать свой бизнес с нуля, как развить свою идею, как осуществлять свои планы и как зарабатывать на этом деньги. Дарэчы, пуцёўку ў профільны лагер «Лідар» кожны з гэтых ребят атрымаў у якасці ўзнагароды за поспехі і дасягненні ў вучобе і грамадскай дзейнасці. Гэта лепшыя з лепшых, сапраўдныя актывісты. Я очень рада, что приехала в этот лагерь «Лидер». Он мне очень нравится, потому что здесь много веселых и положительных ребят. Мы очень хорошо сдружились с отрядом. Здесь много интересных конкурсов. Например, вчера проходил конкурс на интеллектуальность, и мы с отрядом заняли первое место. В этом лагере я уже не первый год, я здесь второй год подряд. Мне здесь очень нравится, здесь очень интересные развлекательные программы. Ну, это может пригодиться в школе, если там в каких-то творческих конкурсах участвовать, там на район ездить или на область. «Лідар» працуе паводле праграмы «Школа лідарскіх навук», якая ў свой час стала пераможцай рэспубліканскага конкурсу на лепшы профільны лагер. І вопыт некалькіх гадоў даказвае, яна сапраўды эфектыўная. Кожнага, хто пабываў тут, атрыманы вопыт натхняе не спыняцца ў пошуках, верыць у свае сілы і ісці толькі наперад. Мы, конечно, захотим сюда приехать и остаться навсегда. Алена Ракуць, Яўгенія Мароз, Мікалай Рускі, тэлерадыёкампанія «Брэст».